почуй, Божою ласкою душу уратуй на кожнім місці і у кожний час. Єсус чекає нас. Гріх спини і голос той почуй, Божою ласкою душу уратуй на кожнім місці і у кожний час. Єсус чекає нас. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Пан моц свайго народа, збаўчая абарона памазаніка свайго, збаў народ Твой, Пане, благослови спадчыну Твою і кіруй ёй вечна. Гэтымі словамі распачынаем сённяшнюю літургію святой мшы у 12-ю звычайную нядзелю. Христос нас яднае тут, як свой народ, да якога мы просім і звяртаемся, каб благословіў спадчыну сваю, а таксама з просьбай аб яго кіраўніцтве. Бог хоча быць тым святлом, за якім мы запрагнулі бы пайсці. Гэты свет прапануе розныя светачы, яны фальшывыя, але падобныя да сапраўднага, і вельмі часта чалавек у сённяшнім свеце губляецца, ідучы за тым, што не з'яўляюцца сапраўднай светачу і сапраўднай каштоўнасцю. Таму хай сённяшняя наша літургія святой мшы разважання Божага Слова дапаможа набліжацца да сапраўднага светача, да сапраўднай светачы, якім з'яўляецца Езус Христус і яго Євангелля. Гэта святая мша ахвяравана ў інтэнцыі за памерлага Яна Павлючэня ў 30-й дзень пасля яго адысця да Пана. Стоячы перад Панам, прызнаемся, што мы слабыя і грэшныя. Спавядаюся Богу Всемагутнаму, вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвяцейшую, заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца мне да Пана Бога нашага. Нехай змілуецца над намі Бог Усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Христе, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету,
Помолимся. Усемагутны Боже, учини, каб мы заўсёды шанавалі, любілі імя Тваё святое, бо Ты ніколі не пакідаеш без апекі тых, каго атуляеш сваёй яйцоўскай любоўю, праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Читання книги пророка Захарии. Так, каже Пан, «Я вылью на дом Давіда і на жыхароў Єрусалима дух ласки і малітваў, і яны будуць глядзець на мяне і будуць галасіць па тым, каго прабілі, як галосяць па адзінародным, і будуць плакаць па ім, як плачуць па першародным. У той дзень будзе вялікі плач у Єрусалиме, як плач ад Адремона у даліне Магідскай. У той дзень адчыніцца крыніца для дому Давіда і жыхароў Єрусалима, каб абмыць грэх і нячыстасць». Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Боже, Тебе прагне душа моя, Боже, Тебе прагне душа моя. Боже, Ты мой Бог, Тебе шукаю, Тебе прагне душа моя, мое тело по Тебе тужить, у земли пустынной, засохлой и безводной. Боже, Тебе прагне душа моя. Так у святыні я углядаюся у Тебе, каб убачыць Твою силу и славу, бо милосердность Твоя лепшая за жыццё. Вусны мои будут хвалить Тебе. Боже, Тебе прагне душа моя. Так буду благословлять Тебе в моим житті, и узнесу руки в имя Твое. Душа моя насыщается небытушком и туком, и вусны мои славят Тебе радостным спевом. Боже, Тебе прагне бо Ты став моей допомогой, у тени крылов Твоих узрадуюся, да Тебе имкнется душа моя, тримає мене Твоя правица. Боже, Тебе прагне душа моя. Читання послання святого апостола Павла до Галатаў. Браты, усе вы сыны Божыя паводле веры ў Езуса Христа, бо ўсе вы, хто ахрысціўся ў Христа апрануліся. Нема ўжо ні іўдэя, ні грэка, нема ні раба, ні свабоднага, нема ні мужчыны, ні жанчыны, бо ўсе вы адно ў Христе Езусе. Калі ж вы Христовыя, то вы потомство Абрагама і паводле абяцання спадкаемцы. Гэта Слово Божае. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Коли хто хоче йти за мною,
Няхай адрачыцца ад самога сябе, штодня бярэ крыж свой і ідзе за мною. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Pan z wami. І з духом Твоїм. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Luki. Хвала Табе, Пане. Калі Езус маліўся ў самоце, вучні далучыліся да яго і спытаўся ў іх: «Кім лічыць мяне народ?» Яны сказалі ў адказ: «Янам Хрысціцелем, іншыя Іллёю, некаторыя ж кажуць, што адзін з даўніх прарокаў уваскрос». Ён спытаўся ў іх: «А вы кім лічыце мяне?» І адказаў Пётр: «Месіяй Божым». Але ён строга загадаў ім нікому не казаць пра гэта, кажучы, што сын чалавечы павінен выцерпець шмат, што адсураюцца яго старэйшыны, першасвятары і кніжнікі, і будзе забіты, і на трэці дзень уваскрэсне. Усім жа сказаў: «Калі што хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад самога сябе, штодня бярэ крыж свой і ідзе за мною. Бо хто хоча ўратаваць жыццё сваё, загубіць яго, а хто загубіць жыццё сваё дзеля мяне, той уратуе яго». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Уважаемые браты и сестры, мы сегодня чуем, что Иисус пребывал у самоте на молитве. Праз нейкі час Иисус молился, мы не ведаем зместу этой молитвы, напэўна, это было штодзённа, можа и некалькі раз на дзень, ну бо пребыванне у лучнасці са сваім айцом гэта з'яўляецца чымсьці натуральным і патрэбным. І мы ведаем, што ў гэты момант, калі вучні заўважылі, што Езус моліцца, то яны таксама далучыліся да яго. Яны не далучыліся, не прыйшлі, не распачалі пытацца яго аб чымсьці. Мы чуем, што яны далучыліся. Інакш кажучы, Езус, можа быць, маліўся псальмамі, можа, нейкай таксама вядомай для іх малітвай. Можа, яны бачылі, што ён моліцца, яны проста ў цішыні далучыліся. Мы не ведаем пра гэта, і можа, гэта таксама не мае нейкага большага значэння для нас сёння. Але яны прыйшлі, каля Езуса сталі, укленчылі, селі, таксама без розніцы, але яны былі побач з ім. І Езус, прерываючы ў пэўным сэнсе, быць можа, гэту малітву, гэту цішыню, ён звяртаецца да сваіх вучняў з пытаннем, якое мы ўжо неаднойчы чулі і разважалі пра яго: «Кім лічыць мяне народ? Хто я для народу гэтага? Што кажуць, што людзі гавораць пра мяне?» І пан Езус не пытаецца ў іх для таго, што ён не ведае. Ён дакладна ведаў. Ён ведаў сэрца кожнага чалавека, і той, хто да яго прыходзіў, і да якіх ён прыходзіў. Не трэба было Езусу, каб хто-то там даў сведчанне, што гэты чалавек зрабіў, робіць, як жыве. Ён усё гэта ведаў. Для Езуса не былі закрытыя чалавечыя сэрцы. І таксама дакладна ведаў, што людзі кажуць. Але гэта пытанне, яно было патрэбна для вучняў. Яны павінны былі пачуць гэта пытанне, але потым наступіць яшчэ другое пытанне. І вучні лёгка, мы чуем, што яны сказалі ў адказ. Гэта не ведаем, хто з іх, з 12. Адзін што-то сказаў, другі дапоўніў, трэці, пяты. Палілася інфармацыя, кажуць, з рога Ізабілія. Яны кажуць, што хто-то цябе лічыць Янам Хрысціцелем, хто-то Іллёю, некаторыя кажуць, што адзін з даўніх прарокаў уваскрос. І гэта было зразумела, таму што людзі, якія прыходзілі да Езуса, сустракаліся з ім, но сустракаліся з таямніцай. Яны бачылі ягоныя цуды, можа, хтосьці з іх дасведчыў гэта ў сваім жыцці, і так фактычна павінны былі сабе уявіць, хто гэты чалавек, даць адказ. Ну, хто ён такі? Ён такія рэчы робіць. Ну, напэўна, гэта нейкі чалавек Божы, ну, адназначна. Ну, напэўна, хтось з прарокаў, такіх вялікіх прарокаў, пра якіх была гучна ў Ізраілі, гэта Ілля, гэта мог быць Єремія, ну, хоць хто.
моцны прарок, учыне, які дзейнічае ў моцы Божай, бо, канешне, сказаць хто-то з людзей, што гэта сын Божы, но цяжка было чакаць на гэта. Чаму? Бо габрэям прызнаць, што Бог мог уцелавіцца, што прыняў чалавечае цела было, ну, нават, мне здаецца, нават у голову ім не вельмі то магло прыйсці. Я так сёння, напэўна, вы, можа, глядзіце ты серыял «Избранные». Ёсць такі амерыканскі, нават ёсць прылажэнне, такая для телефона, смартфонаў, тых планшетаў розных, але можна таксама, напэўна, дзесьці там на Ютубе знайсці. Ну, гучна пра яго было і ёсць, і там некалькі сезонаў, але ёсць там такая прыгожая сцэна, калі Нікадэм, мы ведаем, хто такі Нікадэм, это быў настаўнік народу, таксама да Санхедрыну належаў, гэта быў такі не апошні чалавек сярод габрэяў, і ён размаўляе са сваім вучням, які па сцэнарыю потым будзе праследаваць пана Езуса, шукаць магчымасці яго знішчыць, бо лічыў Езуса за бунтаўніка, за блюзнерцу. І вось між Нікадэмам і ягоным вучням, ужо, так скажам, быўшым вучням, паўстала такая размова, дзе вось менавіта гэты вучань кажа, што не можа быць так, што Бог прыняў чалавечае цела, што ўвайшоў чалавечае цела і цяпер ёсць сярод народу. А Нікадэм яму кажуць: чаму ты абмяжоўваеш Бога? Чаму ты, праўда, ставіш нейкія рамкі для Бога? Но бо у старазаконні напісана, што той, хто ўбачыць аблічча Бога, нехібна загіне, памрэ, бо не можа чалавек бачыць аблічча Бога. І тады Нікадэм вельмі прыгожа кажа: ведаеш, можа, ты не да канца разумееш Тору, святое пісанне, закон, бо можа казацца так, што Бог можа гэта зрабіць, і, напэўна, можа, і выйдзе тады, што ён можа, а ты тады кепска разумееш, тлумачыш святое пісанне, тлумачыш права Маісея. І гэта сёння так вельмі так прамовіла да мяне. Чаму? Бо мы насамрэч вельмі часта прагнем паставіць нейкія абмежаванні для Бога. Як гэта абмежаванні выглядаюць? Што Бог не заўсёды павінен быць у маім жыцці ў розных абставінах, у розных месцах, у розных момантах. Найлепей, калі Бог такі паслухмянны на маё патрэбы, такая, ведаеце, такая волшебная палачка сказачная. Вось, калі яна патрэбная, да, то я її ўзмахну. Але калі яна мне не патрэбная, ну, то хай сабе там дзесьці у сейфе ляжыць, каб ніхто не скраў, каб яна была нам на мае патрэбы, на мае паслугі, як джин з лампы. Ну, можна пацёрці, але тады, калі я гэта хачу, калі вось есть патрэба, я патру, ён вылеціць і гэтыя 3 мае пажадання споўніць. Мы несвядома Бога вельмі часта заганяем менавіта ў такія рамкі. Таму што, если б сёння спытацца, хто для мяне есть Бог, хто для мяне есть Езус Христус, Сын Божий, Дух Святы, Бог Айцец, то можа аказацца, што, ну, гэта, да, гэта Бог. Мы прыгожа адкажем, мы маем гэтыя завучаныя фразы з катэхізіса, ведаем пра гэта, але гэта будзе такі абмежаваны Бог. Бог, які можа толькі дзейнічаць тады, калі мне гэта патрэбна. Мы хацелі б, каб Бог благаслаўляў наша жыццё, просім яго цэлы час аб благаслаўленні, але хочам, каб ён благаслаўляў тое, што і кепскае в нашым жыцці. Ну, бо мне так падабаецца, бо я так хачу жыць, я не хачу змяняцца. Я не хачу ўзяць шлюб, я не хачу вернасць захоўваць у сужанстве, я не хачу перастаць красці, я не хачу перастаць пляткаваць, я не хачу перастаць крыць матам. Ну, бо, ну, я прывык, мне добра з гэтым, ну, вот так ёсць, да. Але ты, Божа, мне благаславі. І мы тады сустракаемся з пародіяй Бога ў нашым жыцці. І вучні, якія вельмі лёгка, мне здаецца, з такой грацыяй апавядалі, што хто кажа пра Езуса. Можа, они там перакрыклівалі адзін аднаго. Яшчэ пра цябе кажу, што ты такі, што ты той, той і той.
Файна было б паглядзець са стараны, да, як это выглядала. Але потым адразу падае пытанне, якое, здаецца, выклікала цішыню, бо Езус пытаецца: а вы кім лічыце мяне? Хоць калі чытаем тэкст, адказ ідзе адразу, мне здаецца, што была паўза. А хто я для вас? Я сярод вас, вы мае апосталы, я вас выбраў. Вы перажываеце больш усіх гэтых сітуацый, магчымасцяў, абставінаў максімальна больш, ніж тыя людзі, якія толькі там час ад часу да мяне прыходзяць. Вы тыя, якія пайшлі за маім голасам. Тыя, якія пайшлі за маім голасам. Я вас паклікаў, вы ўсё кінулі. Ну, не так лёгка, праўда, пайсці за чалавекам, якога ледве ведаеш, пакінуць усё. Хату пакінуць свае лодкі, чаўны, пакінуць сваіх блізкіх, як мы ведаем, з апосталамі гэта было, пакінуць свой такой, скажам, бізнес нелегальны, як Мацвей, мытнік, меў з гэтага добры, як кажуць, добрыя карысці матэрыяльныя з гэтай службы. І яны стаяць у пэўным сэнсе перад цяжкім выбарам. Таму што, з адной стараны, яны разумеюць, што Езус гэта не толькі выключна нейкі прарок, ён нехта большы. Месія, да, но Месія ніколі не разумеўся ў народзе выбраным як сын Божы. Мы павінны гэта зразумець, калі кажам пра Месію у габрэяў, Месія не равно сын Божы. Да? У нас трошкі, можа, нету такого часамі зразумення, што гэта не то самае. Месія – гэта наступца, гэта патомак Давіда, той, які аб'яднае народ і вызваліць яго з усіх, так скажам, праблемаў і цяжкасцяў, якія на народ упалі, асабліва ў тыя часы акупацыі рымскай. Але гэта не быў разумены як нейкі надзвычайны там абраннік Божы, да, намашчаны, як найбардзей. Но не сын Божы, не Бог, бо мы ведаем, што ў старым запавеце разумення Троіцы не існавала. Быў Бог, да, стварыцель, Яхве, Адонай, да, розныя былі назвы, але гэта быў адзін Бог, гэта дух і ўсё, да, што значыць там сын Божы, дух святы. Яны разумелі, што ёсць дух Божы, да, но скажем, такого аб'яўлення, як это выглядае, як мы маем у новым запавеце праз Езуса Хрыста адкрытае, стары запавет не ведаў. І таму мы разумею, я вельмі разумею, здаецца, гэтых вучняў, якія апешылі, таму што яны разумеюць, што Езус большы, ніж Месія, што ён большы, ніж той, які пакліканы вызваліць народ толькі з нейкіх перадрагаў зямных, вызваліць з акупацыі, зрабіць народ зноў багатым, уплывовым, які бы меў бы ў рэгіёне велізарную моц і дыктаваў бы свае, скажам так, умовы усім іншым народам побач, пра гэта прагнулі, па сённяшні дзень прагнуць і сёння маюць гэта. Што то, што сёння ў свеце робіцца, мы ведаем, што, скажам так, наступнікі, наступцы, чи так людзі з народу выбраных гэтым кіруюць. Дакладна гэта разумеем. І вось, здаецца, што гэта паўза, і чуем, што адказвае Пётр, Месіяй Божым. І мы маем два апісання гэтых падзеяў. Мы сёння чытаем Евангелие паводле Лукі, але ёсць таксама паводле Марка, які кажа, што Пётр адказаў: «Ты сын Бога жывога». І там Езус яму адкажа, што «Шымоне, Шымоне, не цела і кроў табе гэта аб'явілі, але і дух Айца, які ў небе». Но Лука нам перадае, што Пётр адказвае Месія Божы. І гэта, з адной стараны, праўда, бо Езус ёсць Месія, і вызваленне прыйшло, толькі не такое, як яны чакалі, зямное, але духоўнае вызваленне з-пад улады смерці і граху сатаны. І гэта больш, ніж проста вызваліць з акупацыі рымскай, бо пасля магла прыйсці другая, любая акупацыя. Авогуле, пра 60 гадоў знішчыць дзяржаўнасць і разбураць Іерусалім, тыя ж рымляне. Але ёсць гэты адказ Месіяй Божым.
цікава, правда, што вось розныя апосталы, евангелісты, яны вось так па-рознаму трошачкі гэтую сітуацыю апісалі. Што ты ёсць... Лука, мы ведаем, што ён быў такім пісарам, да, быў адукаваны чалавек, быў врачом, лекарам, але ён спісываў катэхезы Павла апостала. Ён быў такім заўсёды ягоным супрацоўнікам. А Павел апостол не быў сярод 12 апостолаў, бо ён на вяртанні перажыў намнога шмат пазней, ужо пасля небаўшэсця пана Езуса і таксама пасля спаслання Духа Святога. Мы дакладна ведаем гэта з дзеяў апосталаў і святкуем таксама навяртанне святога Павла апостола зімой. Але ведаем, што Павел апостол меў гэтыя бачанні містычныя, ён таксама ў сваіх пасланнях пра гэта піша, і на днях мы гэта чыталі з вамі, хто быў у касцёле, вось, хіба ўчора ці пазаўчора. І такім чынам Павел бачыць як бы такі фільм, не ведаем, як гэта было, сам кажа, не ведаючы ў целе ці па-за целам, але бачыў гэтыя абставіны, чуў тое, як гэта адбывалася. І таму, зрэшты, он апісвае, Евангелие паводле Лукі апісвае падзеі нараджэння пана Езуса. Нават ні адзін з апосталаў гэта не мог бачыць, бо ж з нараджэннем пана Езуса некаторыя з іх яшчэ, можа, не нарадзіліся, альбо былі яшчэ таксама маленькімі. І ёсць адказ. Здаецца, паўза, адказ, і Езус строга загадвае ім нікому не казаць пра гэта, кажучы, што Сын чалавечы павінен выцерпець шмат, што будзе забіты, выданы язычнікам, але на трэці дзень воскрэсне. І дзіўная такая, чаму не казаць? Чаму не казаць? С адной стороны, добра, если ўжо цябе вучні адкрылі, што ты прынамсі месія ўжо, не проста нейкі там прарок, які там быў памёрлы, воскрос, чы там Ян Хрысціцель, ўжо які забіты быў гэты момант. Але месія – это ўжо штосьці значнае. На месію народ выбраны чакаў. Фактычна Бог гатовіў гэты народ ад часоў Абрагама да прыйсця месіі. Толькі ж вядома, як мы сёння на пачатку з вамі разважалі, разуменне месіі было вельмі такое чалавечае. Такі месія, які рашала такое, ведаеце, парашае ўсе пытанні. Рымлянаў выганіць, где-то там захопім, где-то там пад это, зберем грошы, як было за часоў цара Давіда і Саламона. І вось, і народ будзе такі вывышаны, язычнікі гэта ніхто, яны Бога сапраўднага не ведаюць, а Бог наш, вось ён абяцаў так. Толькі глядзіце, за тымі абяцаннямі вельмі трэба акуратна. Мы чуем, што Бог нас любіць, што Бог нам хоча добра, хоча нас благаслаўляць, но толькі на умовах Бога, які ведае заўтра і канец майго жыцця, а не на умовах маіх, які бы я хацеў, як было бы, так, як бы хацеў, каб я выглядала ў маім жыцці. Это розныя падзеі. І тады сёння можам таксама сабе задаць пытанне, хто для мяне Езус Христос? Чи той Месія, который позалатвяляе ўсе мои зямныя справы, такі выбаўца мяне з розных праблем, які дазволіць мне добра зарабляць, хорошо тут у гэтым жыцці сабе функцыянаваць, мець то, што мне хочацца. Или ўсё ж такі так насамрэч не з'яўляецца гэта асноўнай прычынай любві Бога да мяне, каб мне было добра на зямлі, каб я ўсё меў. Бог, перш за ўсё, хоча нашага збаўлення. Хоча, каб мы знайшліся, як кажуць, не на Мерседесе і ў пекле, але, можа, на сваіх двух нагах, але ў небе. Гэта для Бога важна. Гэта лічыцца для Бога, бо таксама, як мы на просьбы нашых дзяцей можам ім што-то набыць, падарыць, але як ведаем, што гэта будзе шкадлівае, то мы гэтага не будзем даваць. Хоць можам выклікаць пэўныя незадавальненні, істэрыкі ў дзяцей, бо як нейкую добрую рэч мы просім, хочам, а тата, мама нам гэтага не даюць. І таму, калі вось менавіта Езус папрасіў іх, не кажыце нікаму пра то, што цяпер вы вызналі,
што Пётр сказаў, што ты Месія Божы. Чаму? Таму што кожны з нас да Бога даходзіць сам. Да Бога даходзіць сам. Апостолы ніколі за жыцця Пана Езуса нікому не даказвалі, што Езус ёсць Сын Божы. Нікому не даказвалі, нікому не казалі, што ён Месія. З адной стороны, вядома ж, там, можа бы, хто-то бы таксама паверыў бы вучням. З другой стороны, гэта шлях кожнага з нас. Мы не навяжем веры ні сваім дзецям, ні свайму мужу, ні сваёй жонцы. Если мы там маем сабе часамі такі ўяўленне, што я даб'юся, што ён чи яна пойдзе да касцёла, што будзе са мной маліцца, мы глубоко памыляемся. Таму што гэта такое трошки фікцыйнае мышленне, да, такія думкі фікцыйныя, бо яны у большасці не рэалізуюцца. А если нават і так станецца, то прыход да касцёла таксама нічога не змяняе, сам толькі прыход. Нічога не змяняе. Змяняе маё асабістае шуканне Бога, сустрэча з ім і перамена майго жыцця. І Езус тады кажа усім ім, што хто хоча ісці за мною, няхай адрачэцца ад самога сябе, штодня бярэ крыж свой і ідзе за мною. Езус канкрэтна кажа: апостолы мои даражэнькія, я вам не гарантую цяпер раю, не гарантую, што у вас все будзе салодка, што у вас усё будзе спакойненька. Нет, вы бярэце свой крыж і ідзеце за мною. Гэты крыж будзе, і мы ведаем жыцця апосталаў, гэтых крыжоў было шмат. Фактычна кожны з них аддаў сваё жыццё за Езуса. І гэтых крыжоў было шмат у прапаведаванні, у жыцці, цэлы час іх праследавалі. І можна было бы не пайсці за Езусам, згубіць усё. Але уладкавацца спакойненька сабе дзесьці там у жыцці і жыць далей, вярнуцца да сваіх статкаў, як Юда Іскарыёты прагнуў таксама ты капітал сабе здабыць, як мы ведаем, евангеліст Ян кажа, што ён быў злодзеем, падкрадаў з гэтай супольнай тацы за тых ахвяраў, якія людзі давалі на ўтрыманне апосталаў Езуса. Можна было сабе, праўда, пабудаваць свой рай, сваю будучыню, паводле сваіх думкаў, паводле сваіх візіяў. Юда Іскарыёты кепска скончыў. Апосталы, якія так фактычна не хацелі ратаваць сваё жыццё, гэта жыццё, якое загубілі сваё жыццё дзеля Евангелія, дзеля Езуса, то ўратавалі яго. Ведаем, Павел апостал, калі ўжо, так скажем, на таком прыканцы сваёй місійнай дзейнасці, калі мы ведаем, Дух Святы, Бог Езус сказаў яму, што ты павінен будзеш сведчыць у Рыме так, як сведчыш цяпер. І калі ён прыбыў у Єрусалем апошні раз, і прарокі у тых супольнасцях касцёла, дзе ён тады прабываў, прарокі прыхадзілі, казалі: не ідзі, не едзь у Єрусалім, гэта кепска скончыцца. Але ён кажа: так трэба. І мы ведаем, ён прыязджае, прыплывае ў Єрусалім, там зносяць скаргу супраць яго, там яго хацелі забіць, рымскае войска заступаецца, бярэць яго пад арэст, але ён з'яўляецца таксама грамадзянінам рымскім і меў права адклікнуцца, каб судзіў яго сам Цэзар. Меў такі вось менавіта грамадзянін рымскі такое права. Грамадзянства рымскае не шмат людзей мелі, хто-то быў па нараджэнню, а хто-то такое мог грамадзянства сабе набыць, купіць. Ну, Павел апостал меў ад нараджэння гэта грамадзянства. І ён разумее, што цяпер, да, яго як арыштанта павязуць у Рым для таго, каб прадстаць перад судом Цэзара. Ён разумее, што, напэўна, гэта апошняе падарожжа ягоннае. І мы ведаем, што Бог учыніў таксама, што тыя вайсковыя, якія пільнавалі яго, былі прыхільныя. Мы ведаем, што гэты падарожжы яны таксама пацярпелі крушэнне на моры, статак загінуў, яны аказаліся таксама, скажем так, як разбіткі, і потым цягнулася гэта некалькі гадоў,
І ажно Павел апостол будзе ўжо ў Рыме, будзе таксама, магчыма, мець сустракацца з супольнасцей габрэяў, але таксама прамаўляе да язычнікаў, піша да іх паслання да рымлянаў, ведаем, і там потым аддае сваё жыццё напрыканцы сваёй исполнення сваёй місіі. Ён не шкадаваў свайго жыцця. Ён паставіў усё дзеля абвяшчэння Евангелля. Браты і сёстры, мы разумеем, што апостолы былі пакліканы да такога абвяшчэння Евангелля. Сёння нам ніхто не кажа, што мы сёння пашлі і павінныя евангелізаваць, ехаць куда-то, да, ісці па розным нейкім там гарадам, мястэчкам. Да, можа быць такое пакліканне, Бог можа даць і свецкім людзям, але сёння наша, можа, ваша сфера евангелізацыі, перш за ўсё, гэта ваша асяроддзе, ваша сям'я. Там трэба менавіта не шкадаваць свайго жыцця, бо если будзем хацець яго захаваць, згубім яго. Сёння мы жывем у такіх часах, калі або мы выстаім тут, як касцёл, альбо мы знікнем. Ну, усё да гэтага ідзе. Або выстаім, або знікнем. І будзе залежаць ад таго, насколькі насамрэч мы будзем прагнуць сваё жыццё пасвячаць Богу і прагнуць ісці за Езусам, узяўшы свой крыж. Таму жадаю, каб кожны з нас абудзіў сабе гэта вялікае прагненне ісця за Езусам і таксама пасвячэнне свайго жыцця абвяшчэнню Евангелля, перш за ўсё тым, да каго мы пасланыя, пакліканыя праз сужанства, праз жыццё побач, праз працу ў адным тым самым месцы, бо на гэтым ёсць наша абвяшчэнне добрай навіны, але таксама і наш крыж. Але крыж з Езусам, ён лёгкі. Без Езуса ён нас раздавіць. Амен. Вызнаем нашу веру, веру адзінага Бога, Отца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. укрыжаваны Таксама за нас, пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарства не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прароку. Веру ў адзіны святы каталіцкі апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост для адпушчэння грахоў і чакаю васкрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Адкрыем нашае сэрцы Богу, які няспынна напаўняе нас сваімі ласкамі, і ўзнясём да яго супольныя малітвы. Молімся за Христовы касцёл, каб нястомна абвяшчаў добрую навіну аб змёртвых паўстанні свайго крыжаванага Пана. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за святога Айца і біскупаў, пераемнікаў апосталаў, каб у цяжкія хвіліны яны адчувалі дапамогу свайго боскага настаўніка. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых хрысціянаў, якія не прымаюць святых сакраментаў, каб яны не аддаляліся ад Хрыста і здолелі прыняць яго любоў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто зараз знаходзіцца ў адпачынку, каб аднавілі свае фізычныя і духоўныя сілы для выканання сваіх абавязкаў. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хрысціянскія сем'і, каб ажыўленыя Божай любоўю яны жылі ў спакоі і еднасці. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, асабліва за Яна Павлючэня ў 30-й дзень, каб знайшоўся ў доме любячага Айца ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молімся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб мы навучыліся дзякаваць за кожнае атрыманае дабро і дзяліцца ім з іншымі. Цябе просім. Выслухай нас, Пань. Божа, Ты любіш усіх людзей, выслухай нашыя малітвы і просьбы і аддары нас Тваім спакоем. Праз Хрыста, Пана нашага. Божа, верой мне сердца наполни, я прошу, каб у ім ты жил, и хрещением Иисуса припомни, каб Табе заўсёды я служил. Богу Хосанна, Богу Хосанна, Бога прославляйте кожный день. Богу Хосанна, Богу Хосанна, Бога славьте кожный день. Маліцеся, браты і сёстры, каб мою і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец Усямагутны. Нехай Пан Бог прыме ахвяру з рук Твоих на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Прымі, просім Цябе, Пане, гэтую ахвяру хвалы і міласціўлення і ўчыні, каб ачышчанай моцаю яе мы маглі ахвяраваць Табе шчырую любоў нашых сэрцаў праз Хрыста, Пана нашага. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим Гору серце. узносим их до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збагавенна, каб мы заўсёды ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усямагутны, вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Ён сваім нараджэннем з Дзевы Марыі адарыў чалавецтва новым жыццём. Сваёю мукаю знішчыў нашыя грахі. Паўстаннем з мёртвых даў нам удзел у жыцці вечным. А ўзыходзячы да Цябе, Ойча, адчыніў нам брамы неба. Таму з анёламі і святымі мы абвяшчаем Твою хвалу, разам з імі ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апостолу Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтай дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы:
Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць. Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, аб'яне, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ojcze Всемогутny, у jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, prazu się wieki wieczny ja. Amen. Молимся, Дайца Небесного, jak nas nauczył Jezus Chrystus. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Езу Христа, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкавы згодно с Твоей волей, а дарыць яго супокоем и едностью, які живеш и владарыш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе с вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленыя, пакліканыя на вячэру ягонную.
Jezu moj, ja nie warty, kab da мяне увайшов, dy swoim словом душу odnowisz, мяне uratujesz znów. Тело и кровь покину, нам грешным споживать. Крошечцы хлеба сыходишь с неба, каб нам ратунком стать. Тело и кровь покину, грешным споживать. Крошечцы хлеба сыходишь с неба, каб нам ратунком стать. Веди меня, Божа, простемру и ветер, туди, де убачу збавлення святло. Веди меня, Божа, простемру и ветер, туди, де убачу збавлення святло. Божа, к Тебе иду, Божа, Тебе шукаю, Божа, души святло, узношу мой голос до Тебе. Молимся. Panie nasz Boże, Ty umocował nas najświętейшим телом и кровью Твоего Сына. Просим Ciebie, каб ахвяры, якую мы часто Тебе складаем, было для нас задатком вечного збавления, праз Христа Пана нашего. Amen. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. Сёння 12-я звычайная нядзеля. Сёння молімся аб супакоі ва ўсім свеце і за ахвяры другой сусветнай вайны. На гэтым тыдні ў літургіі мы адзначаем у аўторак урачыстасць нараджэння святога Яна Хрысціцеля. Ружанец для ружы святога Яна Хрысціцеля ў 8:30. У гэты дзень адпуст святога Яна Хрысціцеля ў Гальшанах. Святая імша таму 13 гадзін. У пятніцу урачыстасць найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. У гэты дзень можна атрымаць поўны адпуст за прамаўленне акту ўзнагароджання сэрцу Езуса. У гэты дзень таксама парафіяльны адпуст у Солах. Святая імша таму 12 гадзін, а таксама адпуст у Анжадаве. Там святая імша ў 13:30. У гэтую пятніцу не абавязвае пост. Таксама у пятніцу ў нашай бальнічнай капліцы адпуст Маці Божай нястомнай дапамогі. Святая імша там у 16:30. Запрашаем супрацоўнікаў бальніцы, пацыента і ўсіх жадаючых парафіянаў. У суботу ўспамін беззаганнага сэрца Марыі у 8:30 ружанец для ружанцовага кола беззаганнага сэрца Марыі. У сераду 25-й дзень месяца, дзень жыцця, на святую імшу 18 гадзін запрашаем усіх, хто прыняў духоўнае ўсынаўленне, бацькоў, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, таксама тых, хто моліцца аб дары зачацця. Святая імша будзе ахвяравана аб павазе да зачатага жыцця, шчаслівым нараджэнні дзіцяці і аб дары зачацця. Маці, якія чакаюць нараджэння дзіцяці, атрымаюць благаслаўленне. У чацвер заканчэнне актавы Божага цела. У 17:40 эўхарыстычныя нешпары, а пасля вячэрняй святой імшы эўхарыстычная працэсія вакол касцёла. Таксама адбудзецца традыцыйнае благаслаўленне кветак, зёлак і таксама благаслаўленне дзяцей. У чацвер, як заўсёды, святая гадзіна з 23:00 да поўначы. Наступную нядзелю
урачыстасць святых апосталаў Пятра і Паўла. У 9:30 ружанец для ружанцовага кола святых Пятра і Паўла. Адпусты ў суседніх парафіях у Граўжышках у 10 гадзін, у Жупранах у 11 гадзін, у Барунах у 14 гадзін. У гэты дзень адзначае іменіны наш ксёндз Павел, атулім яго сваёй малітвай. У пятніцу 27 чэрвеня у 19:30 у нашым касцёле адбудзецца канцэрт сімфанічнага аркестра Гродзенскай капэлы «Божественные мелодии времена и эпохи». Прагучаць творы знакамітых кампазітараў. Кошт квітка 30 рублёў. Звяртацца да нашай паняні-арганісткі альбо ў наш парафіяльны кіоск. Таксама адбудзецца канцэрт у Барунах у суботу ў 19 гадзін. Уже іншая праграма «Времена года», таксама сімфанічны аркестр, таму у каго не атрымліваецца у пятніцу да нас прыйсці ў касцёл на канцэрт, то можна паехаць у суботу ў Баруны, а можна і там, бо канцэрт будзе, праграма зусім розная, іншая. Дзякуем за ахвяраванне на ўтрыманне нашага касцёла і парафіі. На гэтым тыдні скончылі фарбаваць звонку касцёла і распачалі фарбаваць плебанію. Да сакраменту сужанства рыхтуюцца Сергей Падгайскі з Баранцаў і Ангеліна Рагінская з Ашмян, вуліца Заходняя. Владислав Гарлукович з Ашмян, вуліца Камінска і Лада Гарлукович Семі Картанович з Ашмян, вуліца Чырвонаармейская. Той, хто ведае пра які-небудзь перашкоды паміж гэтымі асобамі, абавязаны паведаміць мясцовым душпастырам. На мінулым тыдні адышлі ў вечнасць нашыя парафіяне: Галіна Радзевіч, 63 гады, Марына Жаглевіч, 53 гады, Тадэуш Кашчыц, 68 гадоў, Павел Каранкевіч, 52 гады. І памолімся таксама за ўсе ахвяры Другой сусветнай вайны. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Наверым новы распачаты тыдзень всю нашу парафію Маці Божай Яснагурскай. Памолімся за святароў, звязаных з нашай парафіяй, паходжаннем або сваёй паслугай, а таксама за Александра Ангеліну Гаўлас, Евгена і Дар'ю Кузьміцкіх, якія на гэтым тыдні ў нашым касцёле заключылі сакраментальны сужанскі саюз, і памолімся таксама аб супакоі ва ўсім свеце. Твоей обороне отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах, не погарджай моленнем нашим, и до всялякой злой пригоды, выбавляй нас заўсёды, Панна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Мария Пани Ясногурская, Молись за нас. Мария Пани Ясногурская, Молись за нас. Мария Пани Ясногурская. Молись за нас. Прымем цяпер Божае благословение на гэты тыдзень, які сёння распачынаем. Pan z wami. И с Духом Твоим. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogutny, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Idźcie u supokoi Chrysta. Дякуем Пану Богу, милость Божию в сердце моим, распали, о Пане, Духом Своим. Мы, браты у Христе, яднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. Ми, брати у Христі, єднає нас любов, пісня хвали Богу, хай гучить знов. Ангел панський звістував Панні Марії, і почила з Духом Святим. Здраваш, Маріо, ласки певна, Пан з тобою, благословена ты między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się
śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broni nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.